Ось вы вельмі малады чалавек. Вы з пакалення Z, часам называюць, так? Давайте без этого. Добрый дзень, шаноўнае гаспадарства. Як маецеся, як вашыя справы, што ў вас чуваць? А ў нашай праграме «Мова на нова» чуваць беларускую мову. І сёння ў нас у гасцях кніжны блогер, прадстаўнік маладога пакалення беларускамоўных людзей Макар Валынкін. Прывітанне, Макар. Добрый день. Добрый день. Беларуская мова у маладых людзей – гэта нейкі знак, каб адрознівацца, ці гэта нейкая істотная прыкмета іхнага жыцця? Як можна гэта акрэсліць? Ну, я думаю, что у кожнага по-рознаму. Типу, кожны выбірае это як знак адрознення, як вы кажаце, а хтосьці выбірае, вось як я, просто тому што ёсць нейкае памкненне размаўляць па-беларуску, тому што я беларус, я так для сябе вырашыў. Як бы кожны вырашае сам для сябе, што для яго вось мова. Сапраўды, наша мова адметная. Для кожнага з нас, з беларускамоўных людзей, гэта нешта сваё. Мы адразу можам з дапамогай нашай мовы вылучыцца ў натоўпе іншаземцаў. Адразу гэта візітоўка нас, як беларусаў, нашая мова. І, дарэчы, нашая мова мае адну такую вельмі непаўторную з'яву, якой з'яўляецца літара У нескладовая. А, дарэчы, Макар, ты ведаеш, дзе стаіць помнік гэтай літары ў Беларусі? Так, у Полацку. Правільна, малойца. 5. У нас ёсць цікавінка пра гэту літару. Ці ведаеце вы, што літара У нескладовая магла выглядаць зусім не так, як цяпер? Кожны беларус вельмі ганарыцца літарай У нескладовая, бо яе няма ў іншых кірылічных алфавітах. У Полацку, у самым цэнтры горада, нават паставілі памятны знак літары У нескладоваму. Але мала хто ведае, што нашая любімая літара магла выглядаць зусім не так, як цяпер, і варыянтаў было мноства. Упершыню ў сучаснай беларускай мове асобная літара для гука «У» з'явілася ў сярэдзіне 19 стагоддзя, калі шырока ўжывалася беларуская лацінка. Ян Чачот у 1846 годзе у сваёй брашуры «Да мілых мужычкоў» пісаў «У нескладовая, як лацінская У з рыскай». Вінцэнт Дунін-Марцінкевіч, калі трэба было паказаць гук «У», проста вылучаў літару У лацінскую курсівам. Ён умеў. Таксама, зрэшты, рабіў і Кастусь Каліноўскі ў публікацыях 1862-63 гадоў. Сустракаюцца таксама варыянты У з гачакам, У з брэвісам. Этнограф Міхаіл Федароўскі, перадаючы ў сваіх працах аўтэнтычныя тэксты, выкарыстоўвае варыянт У з ніжнім брэвісам. Напрыклад, казаў, перапаўзла. У некаторых месцах, каб паказаць вельмі кароткі гук, ідзе варыянт У з верхнім брэвісам. Падвязвае, панакручвала. Той варыянт, у якім літара зафіксавалася, можна знайсці найстарэй у 1845 годзе ў працы Габрыэля Асоўскага. У 1853-54 гадах гэты знак ужывае этнограф і выдавец Аляксандр Рыпінскі. І, вядома, смела і шырока у лацінскае з верхнім брэвісам ужываецца ў кракаўскім выданні «Дудкі беларускай» Францішка Багушевіча, 1891 год. А 1870 года маем прыклады і кірылічнага ўжывання літары У нескладовага. Карацей, кірылічнай літары У нескладовая больш за 150 гадоў, а у лацінцы і ўвогуле 180. Паколькі свечак на торце столькі ўсё адно не змесціцца, то вось вам заданне. Прыгадаць 180 беларускіх словаў, дзе ўжываецца літара У кароткае. А я пачынаю разам з вамі. Любоў, дамоў, йоу! Макар, глядзіце, мы знаходзімся ў атачэнні здымкаў Менску 60-х гадоў. Гэта першая індывідуальная выстава Зянона Пазняка. А як думаеце, чаму вось мы аказаліся ў такім месцы, дзе нас атачае Менск? Напэўна, таму што я сам з Менска нарадзіўся, я вельмі люблю гэты горад. Вельмі шмат знаёмых вуліц, я бачу дамоў.
Ну і таксама і незнаёмыя, таксама я бачу, што штосьці пазнасілі ўжо, я так разумею. Альбо Так. не змянілася. Вы маеце рацыю. Як вось гэта менская беларушчына ў вашае жыццё ўвайшла і вас да сябе прыцягнула? Цяжкае пытанне, насамрэч, таму што я сам рэфлексую шмат пра гэта і разважаю, і насамрэч я не да канца разумею, як так сталася. Таму што я там пайшоў у школу ў 6 класе, я памятаю вельмі добра, ў 6-7 класе, як я ўжо тады разумеў, што вось я беларус, што я вось нешта павінны, што вось нешта ва мне ёсць такое беларускае. І тады ў школе з'явілись першыя пытанні, чаму я беларус, але размаўляю па-расейску. Мне не сутыкалось гэтае ўсё, як бы мы беларусы, мы там спяваем гімн, неважна, які гімн мы тады спявалі, які кніжкі мы чытаем увогуле, як бы так. А мовы няма, так? Так, але мовы няма. Гэтае пытанне ставілі вы самі Так, сабе? я сам себе. Ці гэта неяк знадворку Не, прыходзіла? абсалютна, это цалкам унутры мяне жыло гэтае пытанне, там у ўзросце 6-7 гадоў дакладна яно было. Я не ведаю, адкуль яно ўзялося? Адкуль яно ўзялося, не разумею дакладна. Потым я неяк доўга вельмі ішоў да таго, каб прыйсці да ўсведамлення таго, што я хачу размаўляць па-беларуску, што гэта ўвогуле важна. І, напэўна, такім важным момантам у маім жыцці было, калі я паступіў ва універсітэт культуры і мастацтваў, і ў нас была такая дысцыпліна тыпу прафесійная лексіка на беларускай мове, штосьці такое. І у нас была выкладчыца вельмі добрая, якая на першай лекцыі сказала, што пасля маіх заняткаў ёсць людзі, якія праходзяць на беларускую мову. Я думаю, вау, круто, вось гэта, канешне, клёва. Я таксама хачу па-беларуску. Я паставіў сабе мэту, што спачатку 19-го года я пачну размаўляць па-беларуску. Канешне, я не пачаў размаўляць па-беларуску, але вось гэта ўсё працягвала кіпець ва мне, неяк варыцца, вось. Нейкая такая ўнутраная патрэба, яна была, саспявала, так? Вось яна саспявала, і не зразумела, адкуль яна была, але яна была дакладна. Потым я пачаў чытаць кніжкі нейкія ўжо пачынаў, тому што мне было цікава, ўвогуле даведалася, што ёсць такая кнігарня Логвіна у Менску, которая не галерэя, а которая ўжо ў новым будынку была. Тады я прачытаў час Секонд-хенд Алексеевич па-беларуску, тады Гаррі Поттер выйшаў па-беларуску, я яго прачытаў. І на нейкай такой тусоўцы са сваім сябрам, ужо было вельмі позна, я быў вельмі п'яны. Я яму кажу, што я хачу па-беларуску размаўляць. Ён такой, ну так размаўляй, чаму не? Ну і я пачаў размаўляць па-беларуску тады. Мы чакалі там піцу, штосьці начную, чакалі штосьці там, штосьці рабілі, крацей. І пачалі шукаць розныя словы па-беларуску лаянку. Зразумела, што п'яныя людзі будуць рабіць, і шукаць беларускую лаянку. Нам было вельмі весела. Я заснуў, прачнуўся раніцай і узгадаў, што я пачаў размаўляць па-беларуску і працягнуў. І ўсё, неяк вось так оно пачало жыць, варыцца, працягвала, я ўжо размаўляў па-беларуску. Але потым я зразумеў, што я вельмі мала размаўляю. Тыпу, я нібыта я размаўляю па-беларуску, для сябе прыняў гэта. Але вось сапраўды размаўляць, як мы з вамі цяпер размаўляем, такога не было. Я перастаў размаўляць, я пачаў, але працягваў рэфлексаваць, разважаць, што ўвогуле адбываецца. Я зразумеў, што мне вельмі бракуе словаў. Лексікі, так? Увогуле словаў, просто, лексікі, так. Я зразумеў, што мне трэба чытаць, што мне трэба недзе браць гэтыя словы, разумець, як яны стыкуюцца паміж сабой. І я пачаў чытаць, мне не было цікава гэта вся класічная беларуская літаратура, у меня была траўма, напэўна, са школы. Так, чаму? Вось как-то са школы, вёска, каханне, вайна, нейкае ўсё пра альбо вёску. Это такія тэмы, якія асабліва вас не прываблівалі, так? Абсалютна мне не было это не цікава, і я пачаў шукаць нейкую сучасную беларускую літаратуру. Канешне, мне все сказалі, чытай Марціновіча. Я сказал, окей, буду чытаць Марціновіча. Прачытаў 3 кнігі запар яго. Прачытаў «Радіо Прудок» Горварта. І это ўжо было ў 20-м годзе, то бок я ўжо быў такім, я быў у плыні агульнай такой, я ўжо пачаў зноў размаўляць па-беларуску, ўжо не спыняўся, і потым я ўжо каласы пад цярпом чытаў, і вось неяк так это все закруцілася, я ўжо не спыняўся. Макар, а вось у беларушчыну ты ўцягнуўся праз такое пакліканне нейкае, праз голас нябёсаў, так? Унутраны голас. А як ты прыйшоў у кніжны блогінг? Я вось, калі пачаў размаўляць па-беларуску, разумеў, што мне патрэбны словы, і таму пачаў шмат чытаць. І потым вось уже у гэтым годзе, у тым годзе, 24-м годзе, ўвогуле так шмат рэфлексую пра тое, што ў нашай сферы мала што ёсць як рэцэнзіі на што бы там не было, там на выставы ці на кнігі, там вельмі рэдка ў СМІ з'яўляюцца нейкія такія артыкулы, а мне гэтага вельмі не хапала. Увогуле, каб пачынаеш чытаць кнігу альбо выбіраеш нейкую кнігу і хочаш даведацца, увогуле, а што людзі пра яе думаюць, і нічога няма. Я вырашыў стаць такім, амбасадорам, калі можна сказаць, альбо ўвогуле прадстаўніком, які б штосьці распавядаў, даваў нейкую інфармацыю людзям. І вось так нарадзіўся гэты праект у маім інстаграме, мне падаецца, даволі арганічна так упісаўся ў тое, што я
тады меў, цяпер маю. Вот, неяк так все атрымалася. Наступнай кнігай, якую я прачытаў, был Сергей Пісецкі «Яблычак». Першая кніга з таксама трылогіі, але на гэты раз менскай трылогіі. І я шчыра быў проста ў захапленні ад гэтай кнігі. Нейкі топ вашых улюбёных кнігаў з тых, якія вы толькі нядаўна прачыталі. Можна параіць, вось так захвоціць нашых гледачоў, на што звярнуць увагу, што пачытаць? Мне падаецца вельмі важнай кніга, якую нядаўна скончыў чытаць, гэта «Код адсутнасці» Акудовіча. Гэта проста штосьці неймавернае, якая распавядае вось Зміцер Лукашук пастаянна шукае нацыянальную ідэю беларускую. Мне падаецца, вось у гэтай кнізе ёсць адказы на ўсе пытанні, якія ў нас ёсць. Я вельмі раю прачытаць вот «Код адсутнасці» Акудовіча. І я б яшчэ вельмі параю з беларускага, напэўна, калі вы толькі хочаце пачаць размаўляць па-беларуску, то я б параю прачытаць «Радзіва прудок Горварта», тому што вельмі лёгкі фармат, вельмі цікавая гісторыя, вельмі смешная, лёгкая. Дасціпна, так? Так, вось, ну, мне вельмі спадабалася, і мне асабіста вельмі дапамагло. І, напэўна, я бы параіў такі бестселлер апошніх гадоў беларускай літаратуры, гэта Ева Вішнавец «Па што ідзеш воўча». Дарэчы, падаецца, што ў яе наступным годзе новая кніга выйдзе, вельмі чакаю. Але вось «Па што ідзеш воўча» я вельмі раю, і мне асабліва вельмі падабаецца. Я ведаю, што ва ўсіх кнігарнях, якіх толькі ёсць, натрапляю ва ўсе магчымыя топы продажаў і так далей. Вы ж як бы нарадзіліся ўжо пасля 2000 года. Акурат у 2000. Вось, вы супер новае пакаленне новых людзей. Калі вы са сваёй перспектывы глядзіце на папярэднікаў, то вы адчуваеце розніцу нейкую ў светапоглядах, у падыходах нейкіх да пэўных рэчах, у тым ліку і да беларускай мовы. Ці як гэта выглядае з вашай перспектывы? Чым адрозніваюцца, на ваш погляд, папярэднія пакаленні і вашыя? Я б сказаў, вось, напэўна, я б параўнаў не сябе з папярэднімі пакаленнямі, а сябе вось з пакаленнем таго тиктоку, які сёння ёсць у Беларусі. Увогуле з падлеткамі. Так, з падлеткамі, які увогуле не зразумела чаму, але вырашылі, вось, што яны ведуць свае блогі па-беларуску, спяваюць па-беларуску, там у вёсках па-беларуску, у Менску па-беларуску, апытанкі на вуліцах па-беларуску. Калі я пачынаў размаўляць па-беларуску, такога ўвогуле не было. Тыпу беларускамоўных блогераў было раз-два, і як бы на гэтым мы скончылі. Цяпер гэтага вельмі шмат. Мне падаецца, што я вось, калі так глядзець у пакаленнях, то я больш адношусь да тых старых, чым больш да новых, тому што я б не смог вось так взяць па-беларуску, пачаць запытваць у людзей там нешта на вуліцах і рабіць на гэтым свой блог. Мне падаецца, яны нашмат больш смелыя, яны нашмат больш такія адкрытыя, шчырыя, магчыма. У іх няма нейкіх вот перашкодаў, каб вось проста пачаць і рабіць. Яны проста выходзяць на вуліцу і пачынаюць размаўляць. Мне так падаецца, магчыма, у іх унутры нешта па-іншаму выглядае. Лёгка быць беларускамоўным у такім зарусіфікаваным горадзе, як Менск. Дзесьці ў публічных месцах, не ведаю, тых самых жа нейкіх рэстаранах ці там барах, у краме, ці на вуліцы, калі нешта запытаць, то ніякай там рэакцыі адмоўнай не было, ўсё было У меня вот не было дрэнных гісторый зусім. Я разумею, што, ну вот сапраўды, просто вот как бы все нібыта спрыяла таму, каб я размаўлял па-беларуску. Я там заходзіў у краму. Усё падштурхоўвала ўвесь свет. Я размаўлял. Нібыта змовіўся і да, і кажуць, размаўляем па-беларуску. Я заходзіў у краму, і прадаўшчыцы, якія былі, яны таксама са мной пачыналі размаўляць па-беларуску. Цэнтральным нават? Не, в центральный я не ходил, я ходил там, ну, у Грин, например, я ходил там у Менску, альбо там у Єврооп, наприклад, а в Євроопці, вот, который у галереї, там, і нових продавачки навучені розмовляти по-білоруську, їх навіть написано, що розмовляємо по-білоруську, було вельми приємно. У рестораціях часом було таке, що люди не розуміли, що перепитували, що я хочу, але можна просто ткнути пальцем, якби показати на що, я хоча й зрозуміють. Були цікаві ситуації, коли там я приходив у Васильки, відомо, а там, оказується, білоруськомовного меню немає. Такой, ну, дивно, звісно, тут нібито білоруська кухня, а білоруськомовного меню у вас нема. Ну, якби живеш. Як прикладно так же, як тепер у Польщі, коли ти якби нейку мову іншою ведеш, от польську я крихочку веду. Я на ній можу розмовляти, ну так же туди тільки польську на російську замінили і все. Макар, і я ось часам гляджу українськомовних блогерів, мовних, і яны адзначаюць, што у іх ва ўкраіне цалкам змяняецца такая моўная парадыгма, бо украінская мова, якая раней лічылася моваю сяла, вёскі, цяпер становіцца моваю горада, сталіцы, адукаваных людзей культурных. А як гэта ў выпадку з беларускай моваю? Ёсць таксама такая змена?
Вы адчуваеце яе? Я б сказал, што дакладна ёсць, тому што людзі, якія пажылі ўжо ў горадзе, яны як бы нешта асвядомілі. Вось як я, напрыклад, яны прыйшлі да нейкіх высноваў, што вось я беларуска і хачу, і чаму я размаўляю па-расейску. Мне падаецца, што вось гэтага больш у горадзе, таму што у вёсцы людзі ўсё ж такі хочуцца адарвацца ад этой вёскі, хочуцца адарвацца ад усяго вось этого вот нейкага калгаснага, то, што іх асацыюецца. І мова, мне падаецца, туды ж ідзе, можа быць, якое такое у іх ёсць. Яны хочуцца забыць пра гэта і вось пачаць размаўляць прыгожа па-руску, там с этим все вот эти вот и так далей. У горадзе все ж таки по-іншаму, мне падаецца, і людзі імкнуцца ўжо да нейкіх іншых ступеняў. Я думаю, яны хочуць больш быць беларусамі, нежели там быць рускімі ці украінцамі ці палякамі. Мне падаецца, наша бяда у тым, што мы на некаторым этапе паверылі ў тое, што беларуская мова гэта мова толькі маладукаваных людзей. Мне падаецца, што носьбіты мовы, яны ж розныя, яны ж і адукаваныя, ёсць і неадукаваныя. Гэта нічога не значыць, што нехта горшы, калі, можа, яму не ўдалося атрымаць добрай адукацыі. Ён можа быць таксама чалавекам добрым і адкрытым, шчырым. На мове увогуле вось па-беларуску могуць размаўляць абсолютна все, я лічу. І пацаны на раёне, і адукаваныя людзі ва ўніверсітэце, і вось мы з вамі, абсолютна кожны чалавек можа. Гэта мова прыстасаваная для штодзённай камунікацыі, гэта не нейкая там лацінская мова, на якой сёння немагчыма размаўляць. Беларуская мова жывая, яна жыве, яна развіваецца. Калі паглядзець, зноў ж такі, тиктокераў розных у інтэрнэце, яны прыдумваюць сленг, яны вынаходзяць новыя словы, ужываюць гэтыя словы, таму как бы мне падаецца толькі наперад. Макар, апрача таго, што вы цікавіцеся кнігамі, вы кніжны блогер, вы яшчэ цікавіцеся і спортам, бо бегалі марафоны, так? Цікавіцеся старажытным Рымам, падарожжамі, так? І сваю кнігу падрыхтавалі, напісалі. Ну, гэта вы чалавек рэнесансу, можна сказаць. Вось, дарэчы, я тут гляджу на палац мастацтва ў Менску і хацеў падкрэсліць, што само слова палац, беларускае слова палац, яно мае лацінскі радавод і ўвогуле паходзіць ад назвы пагорка ў Рыме, палаціо. Гэта адзін з тых сакральных пагоркаў, 7, на якіх пабудаваны Рым. Ну і вось у нашу мову гэтая назва пагорка прыйшла як назва палаца. А ў расійскай, дарэчы, палаты таксама выводзіцца ад назвы гэтага рымскага пагорка. Можа, пару слоў вы распавялі пра сваю кнігу, пра што яна, якая гісторыя яе паўстання, чаму вам хацелася, аж карцела яе напісаць? Мне было ўвогуле шмат рэфлексій, як шмат у каго з нас 2020 года. Мы шмат думаем, як мы цяпер жывем у гэтым свеце, які паўстаў. І я такую менавіта кнігу і напісаў вось пра менскую моладзь, якая жыве ў рэаліях пасля 2020 года, якая кожнасць людзей, які вось нас атачаюць, выбіраюць свой шлях, як ім існаваць у гэтым свеце. Хтосьці выбірае там змагацца, хтосьці выбірае там забыцца, гуляць і так далей. Хтосьці выбірае проста не звяртаць увагу ні на што, а хтосьці вось як галоўны герой, лічыць Мікіта, ён працуе ў рэкламным агенцтве, і ён спрабуе знайсці так званы правільны шлях, вось як яму выжыць ва ўсім вось у гэтым, што яму рабіць трэба, што яму не трэба рабіць і як увогуле вось існаваць у гэтым свеце. Такую кнігу я напісаў, мне напэўна просто хацелось выплеснуць нейкія эмоцыі, которые меня назапасілі за вот эти вот апошнія 3 гады, которые вот мы живем пасля 2020 года. Макар, тады вам творчых літаратурных новых здзяйсненняў мы жадаем. Інфармацыя пра кнігу з'явіцца вось тут. Спадзяюся, яна з'явіцца вось тут. А мы будзем сачыць за вашою творчасцю і да наступных спатканняў тады. Абавязкова вас запросім наступны раз. Дзякуй, вельмі рады быў. Дзякуй.